Доброй раніцы, мамы. Аўталедзі, маршрут якіх сёння ўранку пралягаў праз Рэчыцкі праспект, атрымалі кубак кавы, падарункі ад дзяржаўтаінспекцыі і віншаванні з надыходзячым днём маці. Всех с праздником, конечно, но привыкли, что останавливают инспекторы ГАИ. Это все привычное дело, потому что за рулем уже почти 10 лет. Но всех женщин, всех мам, всех бабушек, сестер, всех с праздником и всех-всех-всех благ. Ранішнюю каву атрымалі сёння 15 вадзіцеляў. Такую прыемную акцыю напярэдадні Дня маці абласная дзяржаўтаінспекцыя правяла ўпершыню. Жанчыны спачатку крыху палохаліся з-за патрабаванняў інспектара спыніцца, але праз імгненне яны ўжо дзякавалі за такі незвычайны і арыгінальны ранішні сюрпрыз. Акрамя гарачай кавы, жанчынам дарылі памятку аб бяспецы дарожнага руху і фірменны флажок ДАІ. І напамін заўсёды прытрымлівацца правілаў дарожнага руху.